Ту-ду-дум, ту-ду-дум, ту-ду-ду-ду-дум. Вітаночки. Вітаночки, шановныя. Распавядзіце, калі ласачка, як вашыя справы? Вашы на Твічы ж нешта ёсць? Ёсць, безумоўна. На Ютубе таксама ёсць, халера ясная. Мы готовы? Мы будем сёння стрыміць Cities Skyline. Так, чатики ёсць. Усё, я готовы. Спадзяюся, што вы таксама готовыя. Не ў сэнсе таго, што у нядзельны вечар вы проста ў гаўну. Не. Готовыя глядзець Cities Skyline. Бо, што мы будзем рабіць у ім? Памятаеце, калі вы глядзелі вось на гэтым тыдні відэа, мы з вами рабілі... Што мы там зрабілі? Мы зрабілі транспартную сістэму, проста ее удасканалілі до 100%. О, дарэчы, у нас, бачыце, зіма? Так, вы гэта не пабачылі на відэа, але сапраўды гэта адбылося. Прыйшла зіма, і тут трошачкі яшчэ папрацаваў. Вось бачыце, у нас тут аднапавярховая забудова, гэта... Яна насамрэч выглядае, кепска. Не ведаю, як вам... О, ВРВ, здарова. Здарова, шановны, як твае справы? Ты там ужо медны век прайшоў, ці што там? Я не даглядзеў до конца, таму прабачай. Так, у нас, бачыце, праблема ёсць. Карацей, па-за відэа. Давайте распавяду вам, што я рабіў па-за відэа. Горад у нас не змяніўся амаль па мерах, толькі вось тут дадалася, мне падаецца, некаторые не было на відэа. А нашая забудова, тут у нас павінныя вазіцца грузы, але гэтага не адбываецца. І я мяркую, што гэта з-за таго, што шлях, які у нас адсюль стаіць, а іх усяго два, дзе яно вось адсюль. У нас, бачыце, адзін і другі шлях, яны ідуць па суседзях. А гэта азначае, што, магчыма, нас патрэбіцца другі чыгуначны вакзал з грузамі, альбо мы проста адзін гэты, як яго, маршрут, роуд, мы падбудуем сюды. І вось у гэтым выпадку, мне падаецца, нашыя караблі, якія адпраўляюцца да суседзяў, будуць поўныя грузаў. А да гэтага ж яшчэ будуць прывозіць нам бабусікі. А чаму бы так? І ведаеце, што паколькі ў нас адзін маршрут, які пабудаваны тут, ідзе вось сюды, так бы мовіць, на поўнач, наверх да таго суседа, а другі да вось гэтага суседу. А чаму б нам? Халера ясна, вы бачыце гэта? Ось ты, курва! Мне падабаецца ў Шаграэля, дарэчы, ёсць такой момант там. О, курва! Ну ўсё, паляцелі, мне трэба змяніць. Мне трэба змяніць адзін з роутаў, які гэта зрабілі. Бо мне, калі што, зараз усе лятуць вось толькі да аднаго суседа, а мне трэба, каб сюды было. Бо гэтай стрэлкі яшчэ не было. Так, хадзі сюды. Так, тикет прайс, 8 крэдытаў. Шо? Вечарочак, дзякуй вялікі. Анюта, табе таксама добрага вечара. Так, прыборку снега наладзіў, тут не трэба гэта рабіць, 1200 праглядаў на аглядзе. Віншую, усё яшчэ наперадзе, мне падаецца, усё яшчэ будзе. Так, па-перша, вось гэтае трэба зрабіць. Warning. Блядь, вы зараз вось такое мяне пужаеце. Яно папярэджвае, што яно хоча з... Вось так зрабіць, гэта у нас выдзелены аэрапорт. А вось так у нас зроблены роуд. Таму давай роуд так. Скрыжавалі пальцы і спадзяёмся, што усе самалёты захаваюцца. Бой. А чаму гэта? А куды ты знік? Гэта мінус адзін маршрут, зразумеў. Так, як цябе пераналадзіць? Так, Airline 2. Вось так не? Вось так не. Паркинг фі. Не. Раз, два, три, чатыры. А у мяне зараз... Іх жа ж 5 было, правда? Я нешта не тое націснуў. Гэта ўжо 100%. Так, скедул, гэта не трэба чапаць. Вось гэтае.
А навошта ты мне паказваеш, калі мне вось так трэба, каб ты вось сюды ляцеў? Разумееш ці не? Вось гэта што? Traffic Roads, Toggle. Да халера ясная, як гэта рабіць? Так. Припыни, гэта просто deactivate, гэта не тое. Гэта просто припыніць. Усё не тое, усё не так. Ну, трэба будзе разбірацца. Карацей, я не разумею, што тут націскаць, каб змяніць. Чаму я не могу змяніць роут, я не разумею. Просто дзе? Што не так? Курва, бляха, з вашими інтэрфейсамі гэтымі. Карацей, давай спачатку зменім вось гэтую штуку. Тип. Ну, тое самае. Тут я таксама не зменю роут зараз. Ось 3. Нейкая незразумелая. Фокус не трэба. Інфармацыйная, таксама не тое. Та бляха. Роуты не зменіць. Чамусьці. А вось смеццем трэба заняцца. Давайте, карацей, у такім выпадку пераключымся на тое, што я рабіў, што не трапіла ў відэа. Гэта, па-першае, тое, што ў нас пабудаваны быў яшчэ адзін, як гэта, ачышчальны завод. Як бачыце, да халеры тут вады. Гэта нам дазваляе ў такім выпадку. Чакайце, вось ваду трэба паглядзець. Вось, бачыце, адвод гэтых вод, які ў нас брудная вада. Па горадзе, дзе вось тое, што адбылося на відэа, там было бачна, калі карабель прыплываў у порт, з'явіліся гэтыя адзнакі. Вось такім чынам вырашыў гэту праблему. Адчапіся. Вось, гэтыя акурат пабудовы яны дазваляюць павялічыць ёмістасць ці магчымасць паглынання бруднай вады, а вось гэтыя, наадварот, павялічыць колькасць перапрацаванай вады і павяртаць гэтую брудную ваду назад у горад, каб карысталіся людзі гэтым. Вось, ну і безумоўна, вось шыкоўнае, на мой погляд, чамусьці ў двухкосе шыкоўнае, давайте распавяду, што гэта наяўнасць вось гэтых пабудоў. Краматорый, калі хто не заўважыў адразу, якой халеры так зрабілі ў гэтай гульні, я не ведаю, але на мой погляд, звычайна 2-3 краматорыя на 200-300 тысяч насельніцтва хапае. У гэтай гульні у нас, як бачыце, 100 тысяч. Ледзь вось перакрочылі праз 100 тысяч. Яно, курва, патрабуе 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вы разумееце? Вы гэта разумееце? Я не. Вось, і ўсё дзеля таго, каб у нас колькасць аўтамабіляў, чапісь, хапала. І вось гэтыя чорныя, бачыце, вось тут усё роўна яны яшчэ патрабуюцца, вось гэтыя чорныя аўтамабілі дзе-нідзе, ну але не ў такой колькасці, як на відэа. Так, што тычыцца смецця, давайте паглядзім. Бачыце, у нас пакуль што гэтыя значкі, якія ёсць, яны з-за таго, што палігон, які маецца вось гэтага смецця, які накапічваецца там, ён яшчэ ў чырвонай гэтай зоне. Хутка яно зменіцца, таму што на відэа гэта было прыблізна вось тут, і яно пакуль што спаўзло вось сюды ў правы бок, так, то бок. Хутка з'явіцца, хутка гэтая сітуацыя выправіцца, і мяркую, што прыйдзе ў нейкі такі баланс. Так, паспрабуем маленькі чыгуначны вакзал каля аэрапорту, грузовы пасажырскі, плюс я забыўся паблік транспарт. Паміж аэрапортам і вакзалам ёсць, не рабіў маршрут, водная інфраструктура, топчык, мабыць, медыцыну іставаць трэба, бо штось хутка жыхары да краматорыі трапляюць. Не. Што тычыцца задаволенасцю жыхарамі, вось, як бачыш, што іх толькі турбуюць высокія падаткі, вось, смецце, трафік,
і інтэрнэт, і ўсё. З усё астатні іх задавальняе, таму што дрэваў хапае ім. Насамрэч. А асобна дрэвы тут саджаць, гэта не самая лепшая ідэя. Вось, паркамі займацца, гэта зусім іншае. Вось, так што паркі, каб шпацыравалі. Ну і калісьці трэба будзе заняцца гэтымі вуліцамі, каб з гэтым нешта зрабіць было. Просто таму што тут вуліца, авеню. Выглядае не надта добра. Так, роуты. Як змяніць гэтыя чортавыя роуты ўсё ж такі? Хочацца неяк паўплываць на гэтае? Можа, праз сам аэрапорт? Так, view. Ага, гэта просто клікнуць адзін на сам роут. Ладно, пакуль што не зразумела. Як бачыце, павёз усяго аднаго пасажыра. Эфектыўнасць. Так, трэба зрабіць, як кажа ВРВ, дадатковы маршрут, каб яно прыязджала сюды, па гэтых вакзалах. Дзе наш аўтавакзал? Так, ось он. Так, і у нас недзе тут было, правда ж? Так, што мы можам перарабіць? Гэта 3, 4 і 5. Яны найменш эфектыўныя. Так, давай, родны, хадзі сюды. Куды яна падзеліся, сабака? Я штосьці не тое раблю. Дрэвы зніжаюць забруджванне. Я такого не заўважыў, каб у гэтай частцы такое было. Тут увогуле вельмі казуальная, дарэчы, гульня выйшла ў іх, таму што, я ж кажу, на аконт грошай увогуле турбавацца не трэба, таму што, заўсёды плюс. Што ты не рабі, памыляйся, не памыляйся, будуй, не будуй, просто плюс і ўсё. Так, трэці. Як цябе змяніць? Гэта релокейт непасрэдна сам вакзал. Так, давай спачатку вокуле прыстанкі гэтыя пабудуем, дзе аўтобусы. Бас-стоп. Тут у нас ёсць. Тут у нас ёсць добра. Адзін. Другі. Другі, так, і аэропорт. Sources tell us that our city has more services than we know what to do with. And you know what that means, folks. It means we're not cutting things close enough. Well, no, the point Питання зараз, де ти там? That's right. You could almost say it's too much of a good thing. Or we could say that we're enjoying a positive trade balance and the economy is booming. Я ж не ўсе выкарыстоўваў маршруты, у мяне ж бляха іх да халеры. Усё не тое, усё не тое. We interrupt this program to bring you a special news bulletin. A severe hailstorm is approaching.
damage to crops and property is expected. We urge citizens to stay inside until the storm is past. Фокус гэта не тое. One final question, Professor. Is the housing shortage going to make me richer? Давайте з гэтымі маршрутамі будзем разбірацца неяк пазней, мне падаецца. Трэба будзе знайсці прычыну, чаму ніяк не эдзіт не зрабіць гэтым роутам, якія былі пабудаваны. Я штосьці не разумею. Таму што вось так трэба націснуць. Во. І тое самае хіба што там у аэрапорце і ва ўсіх астатніх мясцінах. Так, хадзі сюды. Будзеш забіраць. Адсюль, адсюль, адсюль. Так, чакай, дзе гэта восень? Так, дзе я абраў яго? Так, добра, аўтобус тут ёсць. Зараз мы знойдзем гэты вакзал. No pedestrian access? Ты жартуешь, ты что? Тьфу, ёпта. Я же не то его взял. Так, где наш порт? Чекай, не то. Вот наш порт. Усё, типу, мы грузы размеркавалі. Зараз яшчэ перабудуем. Не, ну то ж не павінна быць два, правда ж? А, чакай, вось што можна зрабіць яшчэ. Адсюль. І прыблізна вось так. І вось так яшчэ, паколькі ў нас ідзе па вадзе, вось да таго суседа. Няхай так. Зараз яшчэ тут. Так. Эй. Тьфу, ёб твою мать. Airways, отчепися. Так, пассажирский, так, есть. Где эта стрелка?
Выдатна. Так, і вось гэта давай. Так, а з правага боку стрэлкі не з'явілася. Зразумела? Слухайце, а няўжо ж тут ёсць нейкае развіццё, што пакуль у суседа не з'явіцца аэрапорт, то і вылецець да яго мы не зможам. Так, УРВ, што-то там яшчэ асобны горад, чыгуначны вакзал, аэрапорт. Так, зрабілі гэта ўжо. Гэта ніхто не ведае, 11 з 10, мабыць, тэрміналы трэба дабудаваць. Не, усе паляпшэнні зробленыя. Так, мы зараз толькі... О, дарэчы, у нас 7 мільёнаў грошай можна пабудаваць. Будзе гэты міжнародны аэрапорт, памятаеш, у відэа я аб гэтым казаў, што можна будзе дарабіць. Толькі адзінае зараз я хачу эканамічную вось гэтую прастору, офісную. Офісную. Яго замест жытловай зараз тут ўжываюць. Рэчы, мне не падабаецца, што вось тут вот так. Камерцыйную гэтую мы пабудуем у іншым месцы. Бо нам трэба камерцыю, мне падаецца, і сюды таксама выносіць. Што? Якое ДТЗ? Ты шалёны ці што? Просто на дарозе стаў у прамысловай зоне. Так, добра. Хутка ў нас, дарэчы, з'явіцца яшчэ пару ачкоў, пунктаў, якія ў нас тут ёсць. Я меркаваў, што нам трэба будзе пабудаваць... Дзе яно? Во. Вось тут, Space Center. Як вам гэта ідэя? Мяне на трохі хвалюе. Я б хацеў міжнародны аэрапорт пабудаваць і яшчэ касмічны цэнтр. Але адзінае, што яшчэ мяне хвалюе ў гэтым выпадку, колькі гэта будзе каштаваць гораду, ці мы не пойдзем у мінус у такім выпадку. Так, наколькі мы прывабныя? 147 і 72. Халеры, мы яшчэ не так ужо і прывабныя для турызму мястэчка. Хаця пры гэтым пры ўсім мы ж пракачвалі сабе ўсё. Якую халеру яно вылазіць усё? Ось, бачыце, у нас толькі засталася гэтая ось паскуда. Можа і пабудаваць апошні, чаму не? Банальна, але ўсё ж такі можа быць. Няхай будзе. Ты ж... Гэта ў нас нейкі вучоны? Ну, тыпу. А п'едэстал, дарэчы, ад гэтай статуі незалежнасці. Фаранцужанкі. Турысты прыедуць... Турысты прыедуць. Ну, бач, пакуль што не. Пакуль што вельмі слаба. Зусім. Яны па 2800 могуць быць, але пакуль што так, адзінкі. О, трэба паглядзець, ці пайшла працаваць чыгунка. Вось сюды. Ну, пакуль што... Я не гэты. Карабель дай. Не дасі? Собака. А ты пусты паехаў? Пусты, ну. І гэты пусты едзе сюды. Карацей, пакуль што водныя шляхі нашыя не працуюць, і не. Трэба паглядзець яшчэ, колькі ў нас цягнікоў ёсць. Ці можна іх неяк павялічыць? 5 з 6. З 16, во. Каргу, пасажырскі, гэта ўсё лічае. 16 гэта разам з пасажырскімі ён лічыць. Няхай. Так. Таксіста, а чаму гэта я не будаваў раней?
Тут усё. Additional space. Ага, additional space, гэта у нас дадатковае нешта. Чапіся. Што ты... А да гэтай не хочаш прычапіцца? Так, сюди ходи. О, ось так лепш. Так. Дыснейленд пабудаваны, тут няма Дыснейленду, стадыёны ёсць, музеяў няма. Музей, мабыць, толькі вось гэты, слухай, у мяне ж замак сярэднявечны. Ён можа быць як музей, але тут ён проста пазначаны нібы сярэднявечны замак. Так, прамысловасць адзаніраваў, дык тут жа ж проста яна асобна у мяне стаіць вось у гэтым раёне. Уся прамысловасць. Тыц. Я уже не памятаю, што гэта пераапрацоўка. Паблік транспорт да яго ходзіць? Чаму гэта не калі так? І зноўку, дарэчы, аднапавярховая патрэба ёсць. Гэта яшчэ не забудаваліся. Так, што па смеццю? Пакуль медленно, але паўзе ўверх. Хутка будзе, хутка будзе. Так, 5 мільёнаў ёсць. А мне падаецца гэты міжнародны аэрапорт, ён каштаваў... Чапіся ты, боже ж мой, ну што ты лезеш? Вось ён. Колькі каштуе? 4 мільёны. Гэта таксама можна заняцца. Пытанне толькі, вось мне чамусь падавалася, што лепш за ўсё гэты аэрапорт пабудаваць замест гэтага. Але не недзе побач. Сельскай гаспадаркі ў мяне няма ўвогуле. Яна тут не патрэбная. Ну, яна тут нібы гэтая. Яна тут нібы проста нейкае ўпрыгожванне. Nature surfaces, vegetation, decals. Не тое. Чакай. Недзе я памятаю, што недзе яна была. Я яе разглядаў. Areas, зоны. Карацей, памятаю, што калі я здымаў відэа, то я натраплялася недзе. Палі проста там можна сабе зрабіць і гэтак далей, але патрэбы нейкай у гэтым няма. Увогуле. А што тычыцца нафты, я ўвогуле расчараваўся, вельмі дзіўна, але пабудова вось гэтага вось, ну, шахты па дабычы вугаллю, ну, куды яно, што яно, не зразумела. Ці яно ўвогуле штосьці дае, не дае, не зразумела. Таму што нейкай асобнай такой часціны ў памерах прыбыткаў, то я не бачу. Сервіс трэд, сервіс фіт, падаткі. Усё. Такая, я ж кажу, у City Skyline 2 яна вельмі казуальна. Мне падаецца, ажно занадта. Так, трэба неяк пашырацца. Дарэчы, хадзі вось сюды, паглядзім, колькі ў нас займае гэты інтэрнацыянальны аэрапорт міжнародны.
и просто шизануться. Что за будинок? Это не будинок, это просто подшваранейка. Поглядите на это. Еще его. Ось тут можно только его поставить. То есть тут нема места, бо тут шаша, тут горы, и оно просто не уваходить. Тут не ведаю, ось где тут, недзе тут знаходзім месца, мне падаецца, не варта. Ну а тут трэба вызваляць гэтую зону, ну, купляць гэтыя пліткі, толькі потым займацца. Так, я б нешта паспрабаваў зрабіць бы з гэтым. Я пакуль што не заўважу, ці ёсць тут механіка, каб дазваляла, напрыклад, што яны патрабуюць аднапавярховай забудовы, а насуперак гэтаму жаданню нічога не будаваць да той пары, пакуль не будуць патрабаваць сярэднюю ці высокую плотнасць. Бо мне падаецца, гэта занадта. Вось такое становішча. Другі бок, калі яго разбіраць, тут бачыш, шмат людзей жыве. Шмат людзей. То бок паварочваць вось сюды, недзе тут, на гэтым ускрайку. Можа быць. Пра гэты аэропорт. Калі ў каго пытанні, якія ўзнікнуць, чаму так абмяркоўваем. Я нешта не бачу, а вось з'явіўся. Пусты. Дзіўна, дарэчы, сюды ж таксама лепей зрабіць грамадскі транспарт. Сюды прыпынак. Так, это у нас пассажирский сюда, забираем наших людей и поехал по местечку сюда. Так. Так, чекай, як нам лепш павернуцца? Лепш сюда, мне падаецца. Так. Наступны, гэта трэба, каб ён праехаў вось сюды. Колькі у нас людзей без прыпынкаў. Трэба гэта вырашыць. Зараз пабудуем. Так, і вертайся сюди. Так, давайте побудуємо ось тут припинки. Нам треба ніяк охопити зараз. Є! Люди задоволені. Ще більш задоволені. Что такое? Что тебе перешкоджает? Так, ось тут, ага.
І ось тут опошні мені подається добре. Вертаємося сюди. Побудуємо маршрутик один. Спадзяюся, што гэта, што мы робім, яно неяк пазітыўна паўплывае на наш пасажырапаток. Сюды, ось так. Ага, пройдись. Так. Так, ну і потім отсюда вже ось сюди не катайся. І... Давай. Так, добре. Треба зараз один побудувати ще маршрут, який прийшов в город. Ось сюди недзе офісну зону. А у нас тут пристанків досюль немає ще. Ні. Давай будувати. Так, ну все, тут мы выходим уже. Так, едем в этот бок. Потом сюда. Так, у нас тут есть что-то есть. Ці варто ось сюди заїжджати. Ну, мабуть, так. Сюди міркую ні. Так. Так, тут нічого нема, але... Компліт. Ну, приблизно все. Коли что, уже с пересадками люди доберутся, правда ж, да... Слухайте, а лепше ще праз город ось сюди і до аеропорту зв'язати таким чином. Во, опошній буде у нас. Він буде зв'язувати наш паром з усіми, не сказать бы так, что цікавостками этого города, але все ж таки зв'яжем транспортну систему одної ціле. Так, і ось сюди поїхали. Так. Так, и аэропорт. Ты где? Вот наш аэропорт. А за аэропортом мы знову сюди. Сюди. А промисловую зону не хочу.
Где ты, вось ты? Все, готово. Потым паглядзім напрыканцы, як гэта адбілася на пасажырапатоку. Ну, пакуль што 60-70 прыблізна так на адным. Парамі сюды. Да замку падвесці. Тут ты маеш на увазе... Праходзіў недзе тут маршрут. Вось па гэтай вуліцы недзе тут. А ты лічыш, што настолькі ўжо тут уплывае гэтыя вось рэчы, што набліжэй да замку, далей ад замку і гэтак далей. Так, плітку. Давайте гатавацца да набыцця тэрыторыі, якая нам спатрэбіцца, каб пастроіць міжнародны аэрапорт. І мяркую, ці гэтая лінія электраперадач, вось яна. Тут у нас найбольш роўная тэрыторыя. Вось прыблізна тут і будзем рыхтаваць пад гэты аэрапорт тэрыторыю. Плюс-мінус вось такая патрэбная. Чатыры 680. Не халера сабе. Ажно заняло троху. Ажно заняло. Так. Тут мы дадалі прыпынкаў. Гэта вядома, тут зрабілі. Давай зараз паглядзім. Вельмі даўно займаўся паштовым сервісам. Ці гэтыя паштоўкі, вось яны. Тут ёсць чырвоныя пункты у нас. Так, прыблізна. Каб яно троху пазеленеўшае было. Вось так. Вось тут трэба. Хутка мне падаецца, яшчэ трэба будзе і школы рабіць. Road maintenance services have already been dispatched and traffic flow should return to normal. But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up. If you're in it, you already know about it. No use reminding you. Meanwhile, expect delays and drive safe. Так, ось тут яшчэ нешта ёсць такое непрыемнае. There's no sinking this boat, Glenda. Ну, я тут ввогуле не ведаю, навошта гэта рабіць, потому што тут адны інстытуты. Так, а дзе ж тут у нас? Яно... Ведаеш, што цікава, ВРВ, што яно па колькасці насельніцтва. Гляжу зараз на тое, які яна робіць рэал, хутчэй за ўсё па колькасці насельніцтва яна неяк вылічвае гэтае. Гэта што тычыцца вось гэтага сервісу паштовага. Так, трэба щось тут дадаць. Каб нейкую там картку яны высылалі. І вось тут. Всё, не всё. Так. Што яшчэ? Ну, плюс-мінус. Гэтае мы ахапілі. Так, што яшчэ з такіх рэчаў? Даю, згадаю. Пост-офісы ёсць. Тут шмат у мяне пост-офісаў. Яно проста на відэа не трапляла. Але шмат. Бляха-муха, зноўку офісы патрабуюцца. Ну, у такім выпадку трэба будзе зараз падумаць, як лепш за ўсё зрабіць, бо гэты раён мне вельмі падабаецца. А ці варта будаваць сюды налева офісную зону? Хутчэй за ўсё так. Тыпу, каб вось гэтая высотная пабудова, яна была вось прыблізна адсюль, вось так дасюль.
плюс-мінус, то бок і жытловыя будынкі, і офісныя будынкі, вось і гэтае ўсё. Так. Вось так тады зробім. Пакуль што. Гэта ёсць. Другое. Трэба ўсё ж такі нешта зрабіць з гэтай жытловай забудовай. Зараз мы пабудуем, але пойдзем сюды налева. Не халера, слухай, вось колькі гуляю, усё роўна. Вось патрэба ў аднапавярховай забудове нікуды не даецца. Як ты не ігнаруй яе, яна ўсё роўна не змяняецца, ці то на сярэднюю, ці то на высокую. Халера ясна. Ось, бачыш, не хапае медычнай дапамогі. Зараз трэба раён зрабіць. А чаму не хапае, калі ў нас усяго хапае? Ладно, няхай. Бо я не туды глядзеў. Вось на гэтае трэба глядзець. Ну, толькі ў кут. А не ў кут. Нармалёва так не хапае, слухай. Медычная клініка. Медычная маленечкая госпіталь. Я думаў, дарэчы, шпіталь будаваць на гэтым баку. Таму што ў шпіталі, дарэчы, 30 машын ёсць. І вельмі часта яны злуюцца, жыхары злуюцца на тое, што машын не хапае. Ну, хуткай дапамогі. А тут мне падабаецца, што, бачыш, яшчэ нават і гелікоптэрная пляцоўка. На кожным шпіталі можа быць. Так што. Добра. Давай павернемся. Хадзім сюды, будзем зараз майстраваць. Сюды звычайная дарога. Так, з тобой пакуль што так. Адчапіся. Ёсць. Так, тут мне ўжо не хопіць, правда, бо перашкаджае вось гэтае. Ага. Выдатна, у нас ёсць чарговы ўзровень, і мы... Не, о. Вось так. Так. Так, ну, вядома, вось гэта... Стоп. Што гэта за... А, гэта проста так нешта. Да блин. Неяк дзіўна яно чапляецца за гэтую вуліцу. Крывенька неяк. І што табе бракуе, чаму ты так робіш? А, дзіўна зараз было. Але такое бывае. Всё, мне падаецца, хопіць. Тут не трэба гэтай вось працяг. Так, і жытловыя будынкі. Шпіталь трэба зараз. Шпіталь, усё ж такі шпіталь. А гэтае што? Гэта трэба укладацца, добра. Гэта мне потым... Выдатна. Шпіталь гэта цудоўна. Мне гэта падабаецца. Адразу усе паляпшэнні. Выдатна. Усё. Так, яно папаўзло ўніз, выдатна. Папаўзло. Гэта той самы гелікоптер, які не дазваляў праязджаць у евротракі. Там чырвоны. То тут бачыш, яны розныя. І паляцеў. Куды ты паляцеў? Зялёны, вось гэты зялёны-жоўты. У нас тут, дарэчы, у Беластоку, калі казаць, у нас жа ж, я жыву ў раёне, дзе шмат шпіталёў, у нас таксама лётае гэты гелікоптер. Яны яго, што мяне здзівіла ў параўнанні з Беларуссю, то яны яго выкарыстоўваюць сапраўды як таксоўку. То бок, калі проста трэба, хуткая перавозка, адразу ляціць. І так на дзень можа над домам праляцець разоў з 20. Ось, кажу табе.
І сапраўды вельмі эфектыўна. І яны ў нас жоўтага колеру, яны не чырвоныя. Але прикольно. Прикольно, калі такое ёсць, слухай, і ўсё роўна, бляха, смецце, што табе не так? О, як яно медленно паўзе. Так, трэба, мне падаецца, яшчэ адно зрабіць перапрацоўку, бо яно зупынілася, плюс-мінус. 1200, 780, яно нешта вось на адным месцы зараз захавалася. Трэба зрабіць яшчэ адзін вось гэты перапрацоўчы комплекс, так. Ось так. Ну, сюды больш не влезе, таму што тут неакуратна пабудавана, але вось гэта яшчэ можна будзе развіваць дарогамі тут. Абцягнуць яго, ўсё можна будзе рабіць. Па перапрацоўцы 2 стаіць, ВРВ-2 стаіць з завода па перапрацоўцы. Адзін накапічвае, адзін перапрацоўвае. Ну, накапічвае плюс яшчэ з перапрацоўкай. Бо капасіці ёсць, бачыш, не хапае толькі, каб яно разгрузіла трошкі вось палігон. Справа ў палігоне, менавіта. Бо іншых нагодаў я не маю, ну нема. Таму што колькасць гэтых машын, якія возяць смецце, яно проста максімальна ўжо. Ну, карацей, свае забубоны. Можа, дарэчы, ты правы ў тым, што адзін завод є дадатковы, ён павялічыць колькасць смецця зборнікаў гэтых, хто тут ездзіць. Не, гэта ўсё ж такі павялічвае проста колькасць смецця, якая можа быць захована на палігоне, а не адбор гэтага смецця. Так, ну што па грашах? Пакуль што 1 600 000, яшчэ мала. Ну, затое насельніцтва падрасло на 10К. Нормально. Дарэчы, ты заўважыў, што насельніцтва расло толькі калі я пабудаваў аднапавярховыя гэтыя будынкі. І куро, вось глядзі, опять. Хто прыдумляў гэты алгарытм, а? Чаму так шмат гэтага патрабуецца? Трошачкі прамысловасці трэба дадаць. Вось гэта, дарэчы, пабудова я не зразумеў. Навошта? Ну, ёсць і ёсць, няхай будзе. Дзякуй Богу, яна неяк павялічвае нам эфектыўнасць іншых пабудоў і будынкаў. Так, а што па трафіку машын? Па трафіку машын... Ой, гэта ж, слухай, мы з тобой па трафіку неяк размаўлялі. Трафік — гэта катастрофа ў гэтай гульні. Вось, бачыш, тут ёсць такія праблематычныя месцы. Хапае гэтых праблемаў. Нават панчамі правілі. Пасля гэтага ўсё больш-менш супакоілася. Вось, але калі ты ўзгадаеш, напрыклад, першыя 10 прыблізна там, ну 8 серый 100%, вось, то цэлая праблема была. То бок тут яны сутыкаліся, неяк ездзілі. Была і адзіная толькі магчымасць гэта прытрымлівацца прынцыпу, што тыпу ёсць галоўныя буйныя дарогі па тыпу 6 палос, вось так. Ну, тыпу хайвей, толькі не хайвей, там ёсць магчымасць рабіць, а 6 палос проста дарогі звычайнай, з зонамі для забудовы. Ад іх ты будуеш адгалінаванні па 4, ад гэтых 4 ты ўжо будуеш маленечкі галінкі па звычайна двухпасавыя вось гэтыя дарогі. І тое, людзі, за якімі я сачу, в асноўным гэта былі амерыканцы, якія вось у гэтую гульну гулялі, і то яны спасылаліся на тое, што гэта трошачкі зусім вырашае праблему трафіку, каб не было гэтых каркаў, каб было больш-менш нармалёва, але не вырашае. І нават метро не вырашае, ні трамвай не вырашае нічога. На жаль, такія алгарытмы былі зроблены ў гэтай гульні, і з гэтым нічога не зробіш. Я хачу вось тут. У нас хутка з'явіцца магчымасць у сэнсе будавацца вось у гэты бок
І гэта трэба зрабіць, мне падаецца зараз. Так, давай працягнем. Тут шпіталь у нас. Ось так. Цікаво, што гэта за рыска такая перарывістая. Ось так. А, это я ж выключно за шпіталя так побудував. І ось у нас тут есть вулиця. Так. 90 видатно. Наступне тут. Мне падаецца, для гэтых офісных будынкаў трэба зрабіць яшчэ... О, неблага. Трэба зрабіць яшчэ паркінгі. Бо яно ў мяне вось тут ёсць пара штук. Трэба з гэтага боку таксама. О, вось тут ёсць. Нешта такое. Так, парковки, чекай, а дзе же не парковки? 8. Задуже. Так, і. Ось тут неблаго було зробити. Все ж таки, гэта офісны планктон патрабуе, правда? Дзе машину пакінуць і пеша дайсці. Глянь моды. Глянем, калі-небудзь глянем абавязкова. Можа быць, буду зацікаўлены, але бачыш, я пакуль што пераследую мэту вывучыць усё, што тут ёсць. Дарэчы, Space Center. Вось чамусьці ў міжнародны аэрапорт укладацца, ну толькі вось замест гэтага. Вось калі знішчыць гэты і пабудаваць на ягоным месцы міжнародны аэрапорт. Я б так зрабіў. Але трэба грошы хіба што да халер, праўда ж? Колькі каштуе наш касмічны цэнтр? 4 мільёны 800. О, ты бачыш ВРВ? Колькі ён дадае плюсаў? 10% амаль што на ўсё. І на прамысловасць, і на навуку, і на офісы. А першае гэта яшчэ дадаткова і турызм. Карацей, мяняем. Мяняем мэту на струмы. Мы будзем будаваць Space Center. Як назовем? Ты хацеў, каб я нешта назваў у гэтай гульні тваім імём. Гэта ў нас, як яго, помнік комплексам Кім Чен Ына, высокая вежа. А там будзе знаходзіцца касмічны цэнтр імя ВРВ. Згодны? Так, чакайце, яшчэ тут, дзе гэты лэп. О, выдатна, яно збоку ідзе, просто цудоўна. Просто цудоўна. Так. Ну что, зарабляем себе 2 миллиона 200? Ой, 4 миллиона 800. Павялічваем хуткасць. Курва, ну ты паглядзі, вось, не сыходзіць. А ты, дарэчы, я там заўважыў, ты пісаў, каб рабіць не аднапавярховую, а ўсё роўна рабіць зону з сярэдняй ці высокай плотнасцю. У такім выпадку гэтая зона не засяляецца просто. Я табе зараз пакажу. Вось бачыш, мы тут зрабілі эканамічную зону, вось гэтай высокай забудовы, офісную, прымаеш, офісную зону з высокай плотнасцю, і не ўсе яшчэ заняты, таму што патрэбы ў гэтым няма такой высокай. Ну, вось так працуе, паскуда гэтая. Вось так яно працуе. Я ж кажу, вельмі казуальна. Гэта мяне трошкі засмучвае, але не так, каб занадта. Ну, блин, невядома ж гэта. Універсітэт просто... Ах! ВРВ, ты б хацеў вучыцца ў такім універсітэце?
Да. Я б тут жив. Просто очмаренно. Так, що за сніг пайшов? Чому сніг пайшов? А, ну тому що студень. У нас є ще студень. Як там наші кораблики впливають, то що ми полепшили? 186. О! Маємо докази того, що у нас, коли додаєш до порту гэты громадський транспорт, то яно павялічвае колькасць пасажираў. Вось так вось. Уплываем. А што тычыцца нашых грузовых? Так, чапіся. Вось гэта не трэба. 0. Усё роўна 0. І тут 0. І адплывае 0, і прыплывае 0. Как бы вас халера. Узяла дзе якая. Што вы робіце? А ну што яму... Сур'ёзна, табе патрэбен аўтобус? Навошта? Гэта ж грузовы порт. Прамысловасць качаць трэба. Ну, па-першае, мы прамысловасць пракачалі, наколькі гэта магчыма. У нас інстытуты ўсе пабудаваныя, універсітэты пабудаваны, у нас нават вось гэтае гаўно ёсць. Бачыш, яно на прамысловасць як уплывае? Плюс 25% дае, то бок трэба штосьці такое знайсці. Можа, слухай, дарэчы, шахты будаваць яшчэ. Здабычу нейкую прамысловую, можа быць. Гэта першае. А другое, мы ж не ўсё высветлілі. Напрыклад, паліцэйская не цікавіць вытворчасць нас. А, тут увогуле вытворчасці няма. Ёсць у нас паркі, камунікацыі. Сталітка. Я одну ўжо пабудаваў. Ну гэта не. ЦРУ будуваць. Так. Ну, тут мы гэта ўсё пракачалі. Гэта мы... О, гэта можна будзе зрабіць неяк. Вырашыць праблему. Шпіталі у нас праблем са здароўем няшмат зусім. Гэта толькі для здабычы вады, а мы за кошт перапрацоўчых заводаў зараз усё гэта робім. Гэта мне не цікава. Атомную станцыю будаваць таксама няма. Ну, карацей, з прамысловасцю бачыш, усё зроблена. Тут няма ніякіх прадпрыемстваў. Хаця, слухай, я не разумею, маглі б зрабіць, ведаеш, як было б цікава, калі ты дасягаеш нейкага там узроўню прамысловасці, ці вось пункты гэтыя страшваеш на пракачку, то бок нейкі там завод Форду. Чаму гэтага няма? Мне падаецца, было б вельмі добра. Ці Volkswagen. Хто што любіць. Так, о, нам патрабуецца камерцыйная забудова. Зараз мы яе зробім. Не, гэта не трэба. Пакуль што адное. Так, аднапавярховікі. Паўсюль аднапавярховікі. Што вам не хапае? Гэта ж новая забудова. Хто там паміраць сабраўся ўжо? Хто там памёр у такой колькасці? Новы раён, яны здохлі ўжо. А крэдыт плаціць хто будзе? Так, зараз у каментарах людзі панапісваюць, разрабы зноў 150 DLC будуць выпускаць. А яны ж там робяць толькі гэтыя, слухай, я наколькі ведаю, наколькі я глядзеў, яны ж толькі аматарскія гэтыя моды. І даволі неблагія ёсць, якія выпраўляць, напрыклад, хібы вось такой, як у мяне забудовы з шашою. Так? Ну, тыпу, яны прычэсваюць, каб яно працавала добра. Каб не было вось такога лайна. Усё было больш-менш. Вось, я бачыў такія, якія будуюць тунэлі. Вельмі прыкольныя, прышпільныя такія. Ух! Модыфікацыя. Але я кажу, у моды я палезу, калі ўжо пракачаем усё. А так, слухай, неблага, вось, калі ты глядзеў відэо,
Я ж казаў, што вось так, калі набліжаешся, ляціш, то няблага выглядае, таму што, ну, все акуратнае, тут дрэвы, тут свае пасадкі, тут нехта там цяпліцамі займаецца. Карацей, такі неблагі дом, проста ён выглядае кепска, калі вось так усё зняцца. Гэта, дарэчы, гэта, глядзіце, гэта не высотка. Вось хто дагадаецца, што гэта, можа, хтосьці заўважыў уже, вядома. Карацей, гэта школа. Бачыце? Гэта школа. Гэта наколькі яна паверхаў? Раз, два, тры, чатыры, пяць, шэсць, сем, восемь, 9. Ну, 9 не. Ось, приблизно тут 9, 10, 11. Ну і дах не лічыцца. О, сярод аднапавярховай забудовы. Я так зрабіў, таму што замест аднаго такога трэба было будаваць прыблізна 4 звычайныя школы. Я такі, не, дзякуй. Я лепш адной пабудую. Пры гэтым пры ўсім зэканоміў там прыблізна на утрыманні гэтай школы, ну, 2 разы 100%, 2 разы таннейшая яна на утрыманні. Што гэта такое? Загубыл. Гэта самолет пролетел 100%. Так, давай расці карацей у гэты бок до самага канца. Не, дорогі давай. Трэба будзе яшчэ там структуру гэты, божа. Як і інфраструктуру, во. Але ўсё ж таки трэба будзе для плюс-мінус апошняга роліку па City Skyline трэба будзе зрабіць нешта на кшталт таго, што цалкам пераапрацаваць вось гэты раён. Каб усё выглядала проста цудоўна. Ну вось ізноў ты. Вы гэтае самае, ну. Все зразумелі, што. А не хоча, а ніяк. Ось так. Добре. Што ў нас, дарэчы, па... Стоп, а чаму гэта я што не то я браў? Не, ўсё то я браў. Гэта яно так забудоўваецца. Так, камерцыйная зона. Дарэчы, калі я можа ўзяць высокую камерцыю. Вось тут, напрыклад, замяніць. І паколькі блакітная, то давай блакітную рабіць. О, тым часам 5500. 5500. Зараз вось так зробім. І хадзем займацца касмічным цэнтрам. Паніжаем хуткасць, каб нічога не прапусціць. Так, дзе ж ты? Дарэчы, чамусьці ў транспарце знаходзіцца касмічны цэнтр, а? Як вам? Фу, ды ён малы. Ён малы зусім. Так. Спачатку будзем будаваць дарогу. І вось туды. Вось так, мне падаецца, хопіць. Малы будынак. Калі што, можам тут міжнародны аэрапорт пабудаваць, а той знішчыць. А, з іншага боку там. Можа быць, у міжнародным аэрапорце таксама грузы. І з чыгункаю трэба будзе злучаць. Цяжкаваты выбар. Цяжкаваты. Каля талеркі пабудаваць? Вот вось гэтай маеш на ўвазе? Вот вось гэта? А нішто, то што тут яшчэ і
як його, геотермальний завод. My dear Professor Hornbuckle, whereas I Так, make видишь, no что apology не так, не for так. your Давай мы подрихтуем пляцовку. advocate against the Это оттиснуть. Ландшафт, где ландшафт? expertise to Где ландшафт, где from a life ландшафт? devoted to the gentle arts. Так, чекай, Though что I я do згубився. thank you for the honor. Ось. But I Level suggest terrain. to continue. Professor Hornbuckle, as a traveler from my homeland, I long to hear a tune that speaks to the anguish of my loneliness. Ось приблизно столько мне потребуется. Chin up, as it were. No need to wallow in sediment. Leave that to those poet chaps. Here's a tune just for you, and I do hope it provides your aching Так, ходи сюди, тихопить. Так, ну, о, ось так можна зробити. Що, ставим? На гори побудуй, ось на гори. Ставим тут. You can now shop for designer shoes while sipping a fancy local Jarva mate, or so my wife tells Ну, me. ВРВ, де ти Good там? for business and good for the community. Thanks, Jim. Усё, я задоволений. А неблагое место ти знайшов, сапраўды. Я тут нормально його витягнуло. Хотел бы проехаться по этой шаши, на ракету поглядеть. Ну-ка, что у нас тут есть? Слухай, гэта яны модель SpaceX уже сюда запихнули? Серьезно? О, чмуреть. Хто б не хотів. Це правди. Маєш рацію. Так, що тобі там є ще дорогу потрібно далі, так? Зараз зроблю. Ось так. Добре? Ну, блін. Я не упевнений, що треба було ось побач з гэтым заводом, але калі ось так ацэньваць, то атрымалася аж мурэнна. Карацей, у нас з'явіўся Space Center. Космічны цэнтр праграмы усялякіх і так далей імя ВРВ. Я спадзяюсь, ты задаволены. Што у нас ёсць зараз будынак твайго імя. Оу, паляцеў. А хто даў дазвол? Я не даваў дазвол. Мне падаецца, зараз ён у воблака уляціць і ўсё і знікне. Усё, пайшоў нахіляцца. Слухай, глядзі, як яны прапрацавалі траекторыю нават. Усё. Усё, знік. Тое, што яе нахіляе, і струя рэактыўная, яна троху ў бок ідзе. Дзіўна. Каб захаваць вертыкальную траекторыю. Круто. Мне гэта падабаецца. Не ведаю толькі навошта я гэта зрабіў, но я меркаваў чамусьці, што яно будзе вялікае. Нібы міжнародны аэрапорт, але цудоўна атрымалася. Цудоўна. Так, зноўку аднапавярховікі. Што вы смокчаце з мяне? Вось гэтае, вось усё. Навошта вам столькі? Сюды хадзі. Не, давай вось так паспрабуем. Высокай плотнасці можа лепш будзе, а то нешта камерцыйнае занадта шмат патрабуецца. Мы, калі што, потым проста зменім вось гэтую камерцыйную забудову нізкай плотнасці.
Вось гэта называецца нізкая плотнасць. Вы сур'ёзна? Ань, ты бачыш? Вось такі склеп. Гэта нізкая плотнасць забудовы. Яны ў Беластоку не былі і не ведаюць, што такое кіёск прадуктовы. Так, ну што, майлстоун маленечкі зрабілі. Што ў нас, дарэчы, па пасажырах? 330. Прыемна. Гэта вельмі прыемна. Так, а што ў нас па шляхах? Ці да таго суседа ў нас не з'явілася? О! Епа! О, вось яно дзе. Ты бачыш? Вось яно дзе. Так. Вось яно дзе. Хадзі сюды. Так. Вось гэта мне не падабаецца, калі яно так лезе у вочы. Так. Пасажырская, праўда. Вось. Так. І мы цябе. Хадзі, хадзі, хадзі. На поўдзень. І назад. Супер. Усё? Слухай, нібы балістычная траекторыя, а не самалёты. О, ты глядзі, другая пайшла. Яны што, бляха? Вайну аб'явілі камусьці, ці што гэта такое? Гэта што за запускі? Мне падаецца, Ілон Маск зайздросціць такой актыўнасці. ВРВ, упакойся. Ты што ты бюджэт траціш так? Ніякіх грошай на цябе не хопіць. Я не ведаю пра кіёскі, дзе ў нас такія. Як гэта дзе? Можа, прабач, не ў нашым раёне, але вось мы сёння з табой гулялі, шпацаравалі па раёну вось таму старасельца. І памятаеш, я табе нават паказваў гэтыя. Ты мне паказала на Левіатан Экспрэс, а там побач ад сэрца да Марсу. Вось, а там побач з ім знаходзіліся яшчэ кропкі гэтыя гандлёвыя. Я пра гэтыя. Вось, на мой погляд, дробныя, нізкай забудовы, вось гэта і ёсць. А у гульні, ну, гэта сапраўдны гандлёвы цэнтр тыпу вось Lidl ці Бідронка, што тут у нас яшчэ падобнага тыпу. Ну, паглядзі, гэта ж вялікі цэнтр гандлёвы. Так не лічыш? І што сабе ён заехаў праз сцяну? Вось, паліўная станцыя звычайная, памер звычайны, нічога такого. Вось, нейкая вытворчасць. Treasure Trove коміксы. О, Leto Electronics. Это ж вялікія буйныя склепы. Крамы, ці як іх назваць. Аднапаверх. Сапраўды, вось яно дзе. Там чалавек працуе твайго складу, сапраўды, ён жа ж аднапавярховая, таму і плотнасць меншая. Маеш рацыю, так і ёсць. Хутчэй за ўсё. Цікава, што гэта такое. Гэта што, можа, зонды? SpaceX? Не. Гэта самалёт проста. І, дарэчы, гэта не мой самалёт. Ён проста беленькі, правда? Так, ён проста беленькі. Гэта суседскі. Так, пасажыры ёсць. А ці ёсць у нас грузы? Не, 0. 0. Нічога не з'явілася. І тут 0, і тут 0. Карацей, марскія шляхі ў якасці грузаў ніяк не працуюць. І дзіўна, але цягнік едзе пусты. А мне чамусьці падавалася, што ён павінен сюды прывозіць нешта. Так, в такім выпадку давай паспрабуем маршрут пабудаваць, каб ён сюды ехаў. Мы ж прыстанак пабудавалі, правда? Не, прыстанак мы не будавалі. Вось так. О, і дарэчы, вось сюды давай заедзем.
Ось так. Один ось тут, другий ось тут. Так, тут нема нічого, тут нам не треба. Тут усе повинно бути пустое. Ну і... Нехай буде тут добре. Нехай буде тут добре. Так, ходім сюди. Где наш маршрут? Есть вольные? Вольные есть. Давай сюда. Поехали. Нам треба ехать праз город. Только я меркую ось так. Поедем. Так. Ось ты тут. Нам сюди. Потім сюди. Праз мосток. Сюди. Сюди. Чекай, де ми? Ага. Ось так. Сюди, сюди. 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 І далеко, далеко, далеко. Раз, два. Потім ён повертається до порту і повертається ось так. Ні, тут не подобається. Ось так, ось так. Так, о, униз можна. Зачепить ГТ. Усё? Ось так павінна быць лепш. Маршрут один ёсць, павінен. Няўжо я не веру, што нейкая логіка не дазваляла разгрузку грузаў тут толькі з-за таго, што не было грамадскага злучэння. We consider building more depots to gain access to a larger pool of vehicles. Хз. Ён жа ж павінен тут, калі што, з'язджаць. Хоць адзін, заедьце сюды. Гэта ж брама? КПП, так, брама. Толькі чамусьці тут бардзюр маецца. Незразумела. Рабі прамысловасць, работягі не прыехалі, порт не працуе. Можа быць і так. Слухай, вельмі спадзяюся, што менавіта з-за гэтага. Але тут не разумею, вось тут КПП, там КПП, і тут бардзюр. Навошта яму так? О, це чарговы цягнік. А, дарэчы, чаму вось гэтае гаўно, яно показывае, што тыпа аўтобусу няма, а пры гэтым сюды цягнік прыязджае. Ладно. Та можа так і трэба. Можа так і трэба. Так, хадзім зноўку аднапавярховая забудова. Зноўку трэба тыцкаць. Каб яны сяліліся. О, бачите, як тут снег сходить. Зараз яно ці ў той бок, ці ў гэты бок палезе. Прамысловасць, бачыш, яна не патрабуецца. Не патрабуецца дадатковыя прамысловыя аб'екты. Але трэба ўсё ж такі неяк. О. Ось так зробимо. Чекай, де ти? A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions. Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions. Тут у нас широкая, четырехпасовая.
You're listening to Second Moon, the station for the culturally sophisticated who doesn't fear extending their ears to the more challenging sphere of the classical genre. Let us move now from the musical page to the literary. Here we have some. Пакуль што так абыдземся, можна яшчэ вось тут пабудаваць. My dear Professor Hornbuckle, whereas I make What's no that? apology for my erudite, modesty demands that I prevaricate against the title. I am but a humble devotee of the form. Камні перашкаджаць чыгунцы. Ну а потом ужо забудавацца, так? Давай праверым, на усялякі выпадак. Праверым, калі мы вось так зробім, ці будуць яны будавацца тут. Нашы прамысловікі. Мне падаецца, тут гэтая праблема з смеццем і рытуальнымі паслугамі, яна тут бясконца, таму што вельмі вялікая плотнасць забудовы. Плюс-мінус, так, мяркую. Што за апендикс нейкі? Так. Good to know, Jim. Seems like everyone is in a hurry to get somewhere fast. It's worth slowing down. And if you can, plan your trip outside the rush. Ну што? Маршрут аўтобусны пабудаваны і... О, бачце, выязджае. Цягачы ездзяць, цягнікі ездзяць, а грузу няма. Гэта як? Promises to be quite a sight. Адзін у адным стаялі? Так, выглядае круто. Пытанняў няма. З нулём? З нулём яно паехала сабе па сваіх справах. Дзякуй Богу, хоць гэтыя неяк выправіліся. О, не халера. Зноўку нікога не возіць. А вас? Панос прабраў. Так. Давайте, што далей? Давайте. У нас ёсць яшчэ магчымасць пабудаваць міжнародны аэрапорт. Ну што, скасуем гэты? Будзем будаваць міжнародны? Вось на гэтай прасторы плюс-мінус. Калі так, то трэба будзе набыць вось гэтыя пліткі сабе. 2900. Застаўся адзін. Так, ну ў гэтым выпадку ён улазіў сюды, мне падаецца. 514. Мы, дарэчы, перакрочылі 500 тысяч прыбытку. Гэта прыемна, што ім бракуе. Высокія падаткі. Нічога, перажывеце. Высокія падаткі — гэта невысокая смяротнасць. Падвышаем хуткасць. Паляцелі. Зарабляць грошыкі. Што? Рытуальныя паслугі ўсё яшчэ патрабуюцца. Што ў нас, дарэчы, па гэтых рытуальных паслугах? Бля, ну сур'ёзна? Ты сур'ёзна? На 10 тысяч чалавек вырасла насельніцтва, і табе патрабуецца ўжо на 400 больш? Ой, матка боска, каб цябе чэрці дралі, проста немагчыма. Ну, глядзі, бляха, 6 ўжо патрабуецца. Які 6? Вось, раз, два, 3, 4, 5, 6, 7 патрабуецца. Краматорый. На мястэчка. 110 тысяч. Хо-хо-хо. Ой, як гэта працуе. Можна купіць 2, 780. Давай, мінус 1. Так. Давай, думай. Куды мы гэта будзем цягнуць яшчэ адзін краматорый? Шпіталь, а можа, disease control. Health research.
Гэта ўсё роўна не дае нічога. Гэта ў нас усё забяспечвае толькі... Вось гэта добра было пабудаваць. Яно забяспечвае нам толькі здароўе. Шпіталь ніяк. Краматорый. Ну, як бачыце, могілкі ніяк не выкарыстоўваюцца вось злева. Калі паглядзіце злева ў куце зверху, у нас усё ў зялёным. Таму што на пахаваных чалавек 968. Вось колькі я гуляю ў гэтую гульню. Уже гэта трэцяя зіма. Тут. Трэцяя зіма. І ўсяго выкарыстана 970 могілак з 6000. Затое, курва, краматорыяў патрабуецца проста... Я не разумею, яны там што, іх не спальваюць? Што яны з імі робяць? З гэтымі людзьмі? Так, гэта маленечкая забудова, гэта трэба вось вуліцу пускаць тут. Вось так. Нешта тут. Дзіўна. Так. І вось тут давай. Давай так. Крематорий. Ось мне падаецца вось тут його. Ага. Зараз пабудуем. І будем насоўваць гэтыя вось штуки. Ось гэта Малхерсис, Increase Speed. Все бессенсовно. Так. Зрозуміло. Так, можна на 2 у бок, правда? Це яка розниця? Раз, 2. Не, ось так. Гэта, калі хто пытаецца, менавіта гаражы для машын, якія вывозяць целы памерлых. Таму што ў асноўным насельніцтва скардзіцца на тое, што не хапае, вось бачыце тут гэты значок. Яны скардзяцца на тое, што не адбіраюць целы памерлых. Ну, як ёсць. Так, колькі ён дае ў нас адзін? Там 100, 200 машын. Ён дае амаль што 200. Гэта трэба яшчэ будаваць 2. Це лухта нейкая. 2 крематорыя трэба будаваць. Так. Як вы гэта робіце? Аллера вас веда. Раз, 2. Раз, 2. Один сюды, другі сюды. І тут пайшлі будова аднаго, другога. Так, ну тут бок ніяк. Ось тут трэба рабіць. Усё. Так, дык яны ў пробкі стаяць. Хто стаіць у пробкі? Чакай, я нешта прапусціў. Будуй у іншым месцы? Чаму? Чаму ў іншым будаваць? А дзе яшчэ будаваць? Мне падаецца нармальна, што яны тут усе. Наадварот. Мяркую, што не трэба будаваць у іншым месцы. Вось, бачыш, дарэчы, звярні ўвагу ўжо, колькі ў нас пад прамысловую забудову гэтыя 2 зоны выдзелены і нічога не адбываецца, таму што патрэбы няма. То бок, развіваць прамысловасць немагчыма без таго, каб з'явілася гэтая патрэба. Так. Давай сюды. Ось так.
Ось так будем робить. Высокая плотность замест низкой. Бо не маю пакуль што іншай магчымасці. Так. Што тут? Смецце не вывозяць. Што са смеццем зноўку? Лэндфіл. Трэба будаваць яшчэ адзін палігон? Ці што? Захавана 852. Агульная ёмістасць 1200. Не разумею. Так, што у нас па грашах? 1,5 мільёна. Яшчэ мала. 480. Зноўку менш за 500 тысяч у нас упало. Ну, гэта з-за таго, што у нас з'явіўся касмічны цэнтр, які смакчэ грошы з нас, бо ён нічога нам не дадае эканамічнага эфекту вялікага, затое ажно 500 тысячаў высмоктвае з бюджэту. Дарагая цацка, дарагая. Затое ракеты летаюць штогадзінку. Трэба набываць гэтыя пліткі ўсе, каб працягваць будаўніцтва аднапавярховай забудовы гэтай. Тут ужо горы, тут ужо высока. Колькі мы можам прыдбаць сабе? 350, 738, 1203, 1 203 000. Давай. Гэта ўсё ж такі насельніцтва, гэта ўсё ж такі падаткі. Гэта ўсё ж такі... Пакуль што мы... Слухайце, варта? Не, можна ж тут. Працягнуць яшчэ не. Давай вось так зробім. Тыц. 180, во. Так. Тут ёсць. This is an emergency broadcast to all citizens. A heavy storm is approaching the city, and the likelihood of hail is very high. Нехай тут застаецца. Traffic slowdowns and damage to crops Не and падае... А, property не. are expected. З іншага боку, навошта? Citizens are advised to remain indoors until the situation passes. Ось лепш так зрабіць. О! Так, ну а пакуль яны засяляюцца, трэба зараз будавацца вось сюды. У гэты бок. Так, ідзе мае 180%. $90, добре. Так, треба зробити таку посередині. Ей! A driving advisory has been issued for the immediate area due to Ага, road conditions. тут у нас гэтая чортова леп. Caution if you must drive and try to Нічога, stay off гэта the мы streets выправім. until conditions improve. This has been a local public service announcement.
You're listening to Second Moon, the epitome of classical listening at home. Так, чому у нас така дірка тут, до речі? This just in from traffic. If you're thinking about hitting the streets, you can expect delays on the major roads, especially during rush hour. Good to know, Jim. Seems like everyone is in a hurry to get somewhere fast. It's worth slowing down. And if you can, plan your trip outside the rush. Oh, I don't know. I'd rather wait an hour in traffic than to have to start thinking about everything all the time. Besides, if I did that, I'd never get anywhere. Industry in the region is on the rise, and when business is doing well, that floats our boats. There's no sinking this boat, Glenda. Пакольки у нас уже все пойшло по одному месту. Мяркую, можна зрабіць і так. И... Ой, сюда давай. Да что такое? О. Что? Так, усё. Усё, гэта гатовае. Зараз мы гэта яшчэ выправім. Вось гэта лэп. Так, электрычнасць. Вось она высокая, ніжэй. Вось она. Готово. Ось так, нехай будзе пакуль, што потым мы завершым гэты кавалак, калі купім гэтую плітку. Так, усё, мы типу готовы засяляць далей аднапавярховікі. Так, яшчэ камерцыйная патрабуецца. Камерцыйная. Хадзі сюды. Ось так. Так. Распрацоўшчыкі зламалі гульню. Чым? Маеш на увазе вось гэтымі аднапавярховікамі? Магчыма. З гэтым я магу пагадзіцца, што яны зламалі гэтым гульню. Гэта не выглядае як нешта адэкватнае. Вось глядзі, я, дарэчы, аддаў зараз землю пад аднапавярховую забудову, але патрэба ўсё роўна расце. Все ровно расце. Ну, дзіўна гэта выглядае, непрыемна дастаткова. Так, дарэчы, 2 600 000. Можна набыць вось гэтую плітку. Так, тут не патрэбна, бо тут у нас прамысловасць. Прамысловасці яшчэ ёсць вялікая колькасць магчымасцяў, дзе расці, што рабіць. Так, пад аэрапорт мы набылі землю сабе. Калі будаваць. Давай так, ось так зробім. Без гэтай. Без гэтай вось. 1 100 000. Усё. Карацей, будем чакаць, пакуль у нас з'явіцца на міжнародны аэрапорт 4 мільёны. Хутка павінна быць. За кошт таго, што ў нас і насельніцтва будзе расці, і плюс 500 000 штодзень, колькі месяц тут ён умоўны такі. Таму хутка мы гэта ўсё накопім. Так, дзе яшчэ можна эканоміку паглядзець больш падрабязную, чым тое, што вось тут ёсць. А вось каб падняць выключна highly educated, uneducated, аднапавярховая вось гэтая.
Што за халера? Ён, тыпу, падвышае выдаткі, то, прабачце, падаткі для тых, хто менш адукаваны, гэта вось можна так зрабіць, а чаму не па тыпу забудовы? Вось, каб я мог паднесці падаткі вось на гэты тып забудовы, я б гэта і зрабіў бы адразу. Ты халера, ясна, ты паглядзі на гэта. Так. На ахову здароўя у нас 6 мільёнаў ідзе. 6700. Ну, вядома, на транспартную сістэму, паколькі у нас асноўныя выдаткі апошнія серыі. Гэта ўсё было менавіта на гэтае. Так. Дзіўна, што тут яшчэ не забудавалася, а пры гэтым патрэба ўсё ж такі існуе такога тыпу камерцыйнай забудове. Так. Пайшло ўніз нарэшце. Нарэшце, ўжо нешта. Так, аднапавярховікі, транспарт ды эканоміка. Ну, экономики нема, я ж тебе показываю тут, что вельмі дзіўна вось гэта ўвогуле мяне вельмі здзівіла. Тыпу по тыпу адукацыі яны паказваюць, што я магу падымаць і аднімаць падаткі. Ну, што такое? То бок у нас насельніцтва ў горадзе ў асноўным, бачыш, па колькасці падаткаў добра адукаванае. Мала адукаваных, зусім мала людзей. Вось гэта мяне зацікавіла. Вось гэта мяне зацікавіла. То бок тут можна, бачыш, нешта такое рабіць. Дефіцит, профіцит, нематэрыяльныя. Яно тыпу ідзе на экспорт, глядзім. То есть усё, што ў нас выпрацоўваецца у профіцит, яно ўсё адразу адпраўляе на экспорт. То бок, давай так меркаваць, калі ў нас ёсць вугальная шахта, якая ў нас выпрацоўвае гэтыя 70 тоннаў, працуючы на 106%, то гэта добра. Тыпу яно дадае нам магчымасці зарабляць кроху больш. Так, дзе я знайшоў мінулы раз гэтую шахту здабычу? Чапіся. Масты, паркі, прамысловасць, не. Што гэта за гукі былі? Паляблом? Не зразумеў. Так, то бок, давай паспрабуем. Калі так ужо магчыма зарабляць, то давай паспрабуем знайсці нафту, ці можа яшчэ што падобнае вось тут у прамысловай зоне. Можа гэта у нас і падвысіць, дарэчы, нейкія транспартныя шляхі пачнуць прыносіць вось тут. Мне падаецца так. Што гэта у мяне абранае? Гэта што? Штосьці зелёнае. Это все не тое, не тое, не тое. Гэта што? Міксаванае. Гэтага немагчыма, мы не даследавалі, так? Фарма. Гэта ж там за некія майлстоуны нам давалі. Так, не тут. Не тут, не тут, не тут. І тут таксама няма. Дарэчы, з'явілася сярэдняя забудова. Я спадзяюся, што гэта з-за таго, што мы нічога не будавалі зараз. Так. Давай, сярэднюю.
забудоўвайцеся, хлопцы, дзеўчыны, усе астатнія. Так, тут будзе офіс, а вось тут трэба камерцыю зрабіць, бо тут даўно нічога не было камерцыйнага. Пры гэтым пры ўсім паркоўка ёсць, таму неяк адэкватна, што там будзе вялікая плотнасць. Так, дзе ж наша гэтая... Гэта паштовая ці інтэрнэт? Дарэчы, цэліком радыё. Гэта не тое, гэта знішчэнне. Дзе? Андерграунд не тое. Гэта графікі, статыстыка, эканамічная. Гэта будова. Signature Buildings не тое. Зона зразумела. Дзе я ўзяў здабычу вугаллю? Дзе? Там жа ж і былі ў гэтай укладцы, там жа ж былі і маць іх сельскагаспадарчыя. Я памятаю, што недзе там такое было. Туторыялы, дзякую. Кажуць, што шпіц-умка застанецца ў палацы з верагоднасцю 87%. У сэнсе, зноўку 87 намалявалі? Мне падаецца, такі адсотак ужо малявалі аднойчы, не? Так, яшчэ раз паглядзець. Тут. Транспорт, полиция, ресайклинг, нет. Это просто прыгажости нейкие. Что? Коммуникация в этом? А, нет, парки рекреации, вот коммуникация. Так, фоторежим. Где гэтая чёртовая здабыча? Вось жа ж яна, боже, які дурны, а? Так. Прамысловасць ёсць. Вось яна руда, вось яна ойл. Што ў мяне? Куры нейкія. А навошта? Каму гэта патрэбна? Вось хто любіць нібы гэтая сельскагаспадарчую дзейнасць, таму вось такое патрабуецца. Не, дзякуй. Так, вугаль не трэба, вось паспрабуем. Вось, глядзі, на выспе ёсць. Здабыча. О! Каля аэрапорту ёсць здабыча. 1,8 тонн у месяц. Ну гэта зусім ні аб чым. 1,8. Да гэта што такое 1,8 тонн у месяц? Гэта як? Вось тут. 1,8. Гэта максімальная тыпу. Дефицит. Что дефицит? Чекай. Гэта типу 1 побудовать столько коштуе. 1,9. 2. И потребная дорога. Не, ну дорогу мы зорганізуем. Адзінае толькі тут будавацца, но... Так... Могу я просто вось так утряхнуть? И что гэта за трубы?
Што гэта? Бляха. Гэта прынцып той самы, як і у сметніка. Як і у сметніка. Вось яно што. Так, збіць. Тыпу ты агарожваеш гэтую няшчасную тэрыторыю, і яна здабывае на гэтай тэрыторыі. Во. Ну давай. Ты ж 2 раза націснуў уже. Не, тут нема. Ці ёсць чырвоная? Не. Так. І все. Так, треба подвести дорогу зараз. Так. Где-то 80-90. Что тебе бракует? Есть дорога ці ні? І воно лічить, що нема дороги. Нафтовий магнат, ага. Чому нема дороги? Чому тут ніяк не зачепиться? А так. О, дякую Богу. О, ось тут акурат. Зрозуміло, де воно здобуває. І що? Ты в уголе покажешь мне что-нибудь? Где твоя... А як яна працуе? А дзе помпа? Так, давай другую зараз поставим яшчэ. Так, вось тут. Так. Я... Что за территория, бляха? Японская. Ну чаму? Что бракуе? Что ты яшчэ хочаш ад мяне?
Олег, ты серьезно? Ой, боже, боже, боже. Так. Так, сюда ходи. І треба гэта софт. Угу. Збивай. Софт. Усё? Ці яшчэ штосьці? А ось так можна ўбраць? Все, зразумеў. Вось гэтае можна прыбраць. Так, ці здабыча ў нас ёсць, ці няма? Так, у эканамічных паказніках гэта было. Вытворчасць, дзякуй. 2 ўзроўні ў нас ёсць, пацякло. 0,3 тонны пакуль што, але штосьці ёсць. Нам патрабуецца 1,5 тонны. А што, у нас нейкая перапрацоўка будзе яшчэ нафтавая? У нас ёсць. Ці з'явіцца? Паглядзім. Так, у нас да халеры патрэбаў. У нас патрабуецца і жытловая забудова. Так, спачатку сярэдняя. Сюды. О, май! High density. Гэта новае, гэтага не было. Гэта на гэтым узроўні 16 у нас адкрылася. Low rent, high density, 2 віды. Medium density. Так. Североамериканскі, еўрапейскі. А ну сюды еўрапейскі. Вось так зробім. А тут мы знойдзем вось гэтае. І вось так зробім. Так, дзе нашы аднапавярховікі? Яны тут. Single detached. А, гэта waterfront. У нас няма доступу. Таму прыйдзецца вось так забудоўвацца пакуль што. Так, і камерцыйная забудова. Камерцыйная. Ну, тут прыйдзецца, што тут яшчэ рабіць. High business density. High. Давай. Давай тут вось так. Заменім гэта ўсё. Так, бачу, офісы яшчэ патрэбныя. Ну, офісы гэта добра, офісы мы... Дарэчы, вось тут можна яшчэ офісы цягнуць. Так, таму трэба дарогу. І вось сюды ўтыркнуць. Офісы. Усё? Не, яшчэ не ўсё. Яшчэ патрабуецца камерцыя. Трошкі, але патрабуецца. Так, тут ёсць. Давай сюды. Вось неяк так. Карацей. Шмат праблем вырашылі на гэты раз, але пакуль што 0. З пасажырамі троху лепей, 457. Так. Яшчэ трэба паглядзець, што ў нас па перавозках. 6 пасажыраў. 10 пасажыраў. Слухай, можа патрываць пакуль што не рабіць гэтых 21.
Міжнародны аэрапорт. Штосьці я мяркую, што гэта будзе проста выкінутыя грошы на вецер. Ну, сапраўды. Лупі хай-денсіці. Не, хай-денсіці зусім мала было патрэбы, таму не шмат. Яшчэ чарговая ракета паляцела. Вось гэта прадукцыйнасць. Як з відэа, слухаюце, АВРВ, на год уперад проста. А выбухне? Можа, ты выбухнеш? Ну, давай. Не, пролетела. Так, карацей, гэта ніколі не скончыцца з гэтымі вось дзвюма патрэбамі. Давай, карацей, на канчатак гэтага стрыму 562 давай заменять наш аэропорт. Згода? Спадзяюся, што згода. Так, трэба націснуць паузу. Гэтае не, можна прадаць гэтае, не? Ці толькі знішчыць? Office efficiency, attractiveness. Это все не тое. Дарэч, тут нармалёва так загружаны ён усялякімі рэчамі. Калі мы гэта знішчым, то нам нічога не павернецца. Ой, не хочется збіваць. А можа аэропорт тут пабудуем? Давай сюды. Так, ходи. Оу, повылязала. Так. Ось он, межнацыянальны. Ой, блядь. Які ён усё ж таки пачварна здаровы. І ён вось так павінен быць, мне мяркую. Ха! Ты глядзі. Тут нешта з дарогою не тое. Вось. А ну, хадзі сюды. Хадзі сюды. Гэта саб'ем зараз. Так. Где тут 90? О, 90. Так, нехай так будем. Что тут тебе перешкоджае, скажи мне? Вось так, і ўсё блакітнае, так? І той шлях блакітны, і гэты блакітны, ўсё блакітнае. Ой, нешта я не паглядзеў па высотах. Што гэта такое? А, ён панізіў яго. Ага. Гэта каб самалёты ўзляталі на ім. Выгрызлі зямлю. Так, ага, во. Глядзі, тут нам патрэбнае... Што? У адным накірунку... Бляха-муха. Так, ну давай. Давай будаваць. Гэта у нас аднанакірункавае было, і там было колькі яшчэ раз? Раз, два, тры. 4, 5. 4 lane, 5 lane. Угу. Так, у такім выпадку загагуліна вось такая патрэбная.
сюды яно сыходзіць, адсюль выходзіць. Гэта ў любым выпадку некае кольцо патрэбна, каб было. Яны павінны сыходзіць недзе на кальцы. Няхай тут будзе прыблізна. Так, спачатку. О. Так, потым сюди. Так. Одно и есть. Кольцо. Величезное треба кольцо. А, не. Так, не будзе гэта працаваць. Пять. Як гэта 5? Хто гэта можа патлумачыць? Навошта 5? Так. Ось яны тыпу тут сыходзяцца, але далей неяк трэба. Кольцо будаваць. Некае кольцо пабудаваць з гэтых 5 пасаў. Гэта няправільна. Так, гэта максімальна трэба рабіць. Так, як гэта можна закруціць? 90. Яшчэ раз. То што табе бракуе? «170, 160, стой. 80, так. Так. А чаму гэта ён дазволіў мне толькі 2 разы зрабіць? 2 клікі. Калі патрэбна 3. Стой. 180. Да, блядь. Говняка кусок. Так. Ну, плюс-мінус штосьці атрымалася такое. Зараз ось так. Одно сюди. Другое сюди. Так. Треба нейкую шашу тут придумлять. На 10 пасов. Гэта ў адным накірунку, гэта 7 lane. 7 lane, 3 і 4. Гэта 8 lane. Халера ясная бляха. Так, колькі гэта у нас прамая? Да. Так. Мяркую, што трэба гэта спалучаць у нас вось з гэтую дарогу. З трасою.
Давай-ка мы изменим. Ось так. Гэта мы прыберем пакуль што. Так, нібыта ёсць. Так, то бок тут у нас просто скрыжаванне. А тут трэба неяк выводзіць гэта ўсё. Гэта шаша. На 3 павінна быць. Замена. Тук. Не вось гэта. Вось тут кольцо і патрэбнае. Так. Одно я тут приберу. Сто 80. Оп. Так, 2 ёсць. Давай зараз яшчэ паспрабуем 3 зрабіць. Так, тут не, вось тут можна. І 4 апошні. Так, пакуль што няблага. Пакуль што няблага. Так, адсюль 4. Што табе перашкаджае? Эй! Так, давай вось так зробім. Recent spikes in demand have led to temporary local shortages in the city's fresh water supply. The public should be aware that we are struggling to get the situation in hand. This has been a local public service announcement. How delightful! Another letter from our erstwhile listener. Так, і ось так. What's up, honey? Me and my sister love you. Oh, that's nice. Y'all got clarinets and violins, but you got something most music these days. Так. Lineage traced back to the great Haydn himself. Выглядае не надта добра. Я мяркую функцыянаваць. Яно неяк павінна. Стоп. Нам вось гэта трэба яшчэ зрабіць. Нам трэба, каб вось гэтая дарога
Яна неяк усё ж такі... Has been known since the time of the early explorers. Funk, by contrast, is an entirely modern conceit, and you'll find none of that here. Funk, as they say, is for the layperson. Гэта ж Now, let's hear немагчыма. another one of those soulful cats. This just in from traffic. If you're thinking about hitting the streets, you can expect delays on the major roads, especially during rush hour. Good to know, Jim. Seems like everyone is in a hurry to get somewhere fast. It's worth slowing down. And if you can, plan your trip outside the rush. Oh, I don't know. I'd rather wait an hour in traffic than to have to start thinking about everything all the time. Besides, if I did that, I'd never get anywhere. In local coverage, the tourism board just released their figures, and it's good Так, news галоўнае all around. пытанне, ці ёсць тут вода, электрычнасць і ўсё астатняе. Ёсць. Pretty amazing, right, Jim? You bet. Усё гэта I guess даступна. everybody is figuring out that this Так, is the place to патрэба знікла? Знікла. Нафта пацякла, аэрапорт павінен дзейнічаць неяк. Дарэчы, добра, што ў цябе такая добрая практыка. А што ты маеш на ўвазе? Патлумач, нешта не зразумеў. Ага, толькі сюды яна прыехаць можа. А вось выехаць ніяк. Трэба рабіць звычайнае скрыжаванне. Во, вось так. Гардабонічнага сімулятара. Оу! Насамрэч не так ужо шмат, просто калісьці вельмі даўно выходзіла такая штука, як SimCity 2000. Чуў можа быць? Вось, цудоўная гульня. Я гуляў шмат у яе, але гэта было, мабыць, гадоў 25 таму. Ну, плюс-мінус. Я ўжо не памятаю. Шмат часу прайшло. Хоць ты бяры, утрыкай сюды хоць што-небудзь, каб яно казала пра тое, які ў нас добры і прыгожы горад. Так, тут яшчэ ёсць чыгунка, а гэта проста дарога. Так, крываватенька, затое эфектыўненька. І тут тое самае трэба зрабіць. Так. Гэта, я так разумею, таксоўкі. Таксоўкі там, таксоўкі тут. Чыгунка толькі засталася. Чыгунка толькі засталася, і тут прыйдзецца рабіць мост. Ты паглядзі на гэтае. Тут прыйдзецца зрабіць мост. Праўда ж. Вось тут праедзе чыгунка. Яеп. Ну так, у нас же ж яна вось тут ідзе. І яе аб'яднаць лепш за ўсё. Не, чыгунка, слухай, гэта будзе цяжка. Карацей, трэба гэта яшчэ абмеркаваць, і варта сюды ці ў чыгунку неяк цягнуць. Мне падаецца, сюды трэба толькі будзе зрабіць... Блядь, як яго... Забыўся. Аўтобусны маршрут пабудаваць. Так, ну што? Міжнародны аэрапорт. Выглядае, што это цудоўнейшым чынам, слухай. Давай, будзем зараз з табой займацца шляхамі. Воу, а гэта што такое? Сидзі. Так, гэта у нас грузавыя, а вось гэта у нас пасажырская. Ой, май! Ты паглядзі, колькі тут маршрутаў. А во, 2 прыстанка ёсць.
Почему ты не даешь? Это грузовые? Так, это были грузовые. Полетели до одного суседу. Вертаемся. Ёсть. Гэты ляціць да іншага суседу. Ось тут ён. Ёсть. І трэці ляціць. Ляціш, не? Ляціш. Да трэцяга суседа. І вяртаешься. Так, грузовые. Давай, грузовые. Чыгунка забяспечыла нас. Вось яна што. Чыгунка у нас толькі забяспечвае гэтае. Ну, ўсё, зразумеў. Карцей. Гэта у нас дадатковы яшчэ на універсітэт 10%, да прывабнасці 10%, і на офісныя гэтыя эфектыўнасці 10%. Чыгункі пакуль што няма, як-небудзь пабудуем. Ну што, штосьці сумна, ні вожыка, ні нагрэвенца. Ай, і такое бывае. Я мяркую, што на гэтым усё. Ужо ўсё ж такі палова 10, заўтра панядзелак, трэба працаваць ісці. Выходныя скончыліся, а куды я страчу свае 26 пунктаў, вы даведаеце ўжо хіба што з відэа, якое выйдзе на наступным тыдні. Ну і, дарэчы, зробім гэтую чыгунку ці нешта падобнае, нешта вырашым. Карацей, дзякуй вялікі вам за прагляд, за ваши падабайкі, падпіскі, таксама вялікае дзякуй. Не забывайцеся падтрымліваць вольных беларусаў і Украіну. Хутка пабачымся ў відэа і на стрымах. Усім пакуль.